Беларускае кіно. Спалучэнне гэтых двух слоў можа выклікаць цэлы спектр эмоцый. Ад шчырай разгубленасці да роспачы. Калі вы адчулі нешта падобнае, то не варта хвалявацца. Гэта цалкам натуральная рэакцыя на мастацтва ва ўмовах жыцця ва аўтарытарнай дзяржаве. З аднаго боку, улада заганяе школьнікаў у кінатэатры глядзець ідэалагічныя і, будзем шчырымі, дрэнныя фільмы пра вайну, а з іншага забараняе да публічнага паказу фільмы незалежных аўтараў. А пасля гаворыць, што беларускага кіно не існуе. Няма ніякага беларускага кіно. І не будзе ніколі. Ну, пайшла! Праз такія адносіны да ўласнай культуры яно сапраўды складана знайсці. Але айчынны кінематограф, якому ў гэтым годзе спаўняецца 100 год, можа не толькі бянтэжыць, а натхняць, тлумачыць рэчаіснасць і быць сапраўды цікавым. У нашым чарговым выпуску «Пра гэта вам не раскажуць у школе» распавяду вам пра 10 стужак, якія могуць перакуліць вашае ўяўленне пра беларускае кіно. Або канчаткова расшыраваць. Напішыце пасля ў каментарах. Мы адказваем на кожны. Ужо амаль 100 год палае спрэчка, які фільм варта лічыць першым. Сацыяльную драму «Прастытутка» Олега Фрэліха ці прыгоды партызан у лясной былі Юрыя Тарыча. Справа ў тым, што «Прастытутка» выйшла на экраны БССР крыху раней, але здымаць першай пачалі менавіта быль. Пра яе і пагаворым. «Лясная быль» выйшла ў 1926 годзе, у перыяд, калі беларускія савецкія дзяржавы толькі пачынала ствараць сябе. Скончыліся грамадзянская і савецка-польскія войны, палова Беларусі была акупаваная другой рэччу паспалітай, і трэба было ўсё гэта неяк асэнсаваць. І першыя савецкія кіношнікі звярнуліся да батальна-гераічнага жанру, захацелі стварыць гэткі блэкбастер. Набіўшы руку на здымках у Ленінградзе, палачанін Юрый Тарыч вярнуўся на радзіму, каб экранізаваць прыгодніцкую аповесць Міхася Чарота «Свінапас». Галоўнымі героямі першай беларускай стужкі сталі вяскоўцы Грышка і Гелька, якія драматычна змагаліся з акупантамі-белапалякамі, дапамагаючы савецкім падпольшчыкам. Так і пачалася рамантызацыя партызанскага руху ў кіно, які цяпер іранічна называюць партызан-фільмам. Але тым не менш, нямы эпас лясной былі для беларусаў стаў тым жа, чым быў для амерыканцаў фільм «Нараджэнне нацыі» Дэвіда Грыфіта – кутнім камянём нацыянальнага кіно. Зараз нямыя стужкі могуць падавацца нечым састарэлым і неактуальным, але яны унікальная магчымасць зразумець жыццё і сваю гісторыю. Вось, напрыклад, стужка Уладзіміра Гардзіна «Кастусь Каліноўскі», прэм'ера, якой адбылася ў 1928 годзе. Гэты фільм значна больш распавядае нам пра той час, калі ён здымаўся на Белдзяржкіно, чым пра самога кіраўніка паўстання. Фільм пафасны, ідэалагічна вытрыманы, ўсё згодна з агітатарскай мэтай тагачаснага кіно. Але, хоць кінафабрыка знаходзілася ў Ленінградзе, але здымкі праводзіліся ў Беларусі. І дзякуючы фільму мы можам пабачыць, як выглядала наша сталіца 100 год таму, бо частка сцэн здымалася яшчэ ў неперабудаваным міжваенным Мінску. Вялікі гістарычны размах патрабаваў вялікую масоўку, і мы бачым на экране звычайных людзей, іх натуральныя паводзіны да эмоцый. Галоўны герой вельмі тэатральна патрасае шабляй, ведучы за сабой сялян. І сапраўды б'ецца з той жа зброяй са Станіславам Велікапольскім. Першая сапраўдная беларуская экшн-сцэна. І хоць гэтая стужка не стала, як планавалася, першым фільмам для Белдзяржкіно, яна зрабіла значна большую рэч, паказала беларускаму гледачу уласную гісторыю. Ізноў пра вайну, але значна больш нам вядомую, другую сусветную. Не пераключайцеся, дайце мне 1 хвіліну. Партыйныя улады краіны на чале з Машэравым чакалі гераічнага ваеннага эпасу. Але сябра Таркоўскага Валянцін Вінаградаў зрабіў метафізічную карціну «Лабірынт», дзе нічога не гарантавана і чорна-белыя кантрасты наследуюць амерыканскаму нуару, а вянчае стужку сцэна Халакосту. Беларусь акупавана. Схопленыя падпольшчыкі спрабуюць высветліць, хто сярод іх здраднік, і ныраюць ва ўспаміны. І пачынаецца эксперыментальная кінапаэзія. Справа ў тым, што сведчанні, з якімі сутыкнуліся Вінаградаў і Алесь Кучар, калі пісалі сцэнарый,
былі настолькі жахлівымі, што творцы адышлі ад лабавога рэалізму і заглыбіліся ў экспрэсію чалавечай душы, кінутай на пакуты. Вязніца, камера, ненадзейная чалавечая памяць, акупіраваная тэрыторыя, гета – гэта ўсё лабірынт, дзе кантраст святла і ценю, дзе невядома, куды вядзе паварот, дзе сучаснасць і ўспаміны перамешваюцца, а апавяданні і эмоцыі скачуць. Сцэны халакосту адзіная такая ў беларускім кіно. Дзеці, старыя, кабеты, у патоках вады. Стрэлы, пражэктары, эсэсаўцы, малітвы і крыкі, і камеры носяцца над водамі, як Гасподзь. Усходні калідор настолькі адыходзіў ад пафаса савецкага ваеннага кіно, што быў выкрэслены цэнзурай і забытым. Толькі ў 90-е гады яе пераадкрыў наш рэжысёр, сучаснік Андрэй Кудзіненка, пра якога мы яшчэ ўзгадаем. На Беларусьфільме ў застойныя часы выйшла шмат кінаказак. Прыгоды Бураціны, пра чырвоны каптурок, корцік, бронзавая птушка і гэтак далей. Класіка, якую шмат хто з нас бачыў. Але зараз я вам раскажу пра фільм, пра які вы, мо, і не чулі. Але зараз зразумееце чаму. Горад майстроў. Гэта стужка пра змаганне грамадзян за вольны горад. Паўтару, змаганне грамадзян за вольны горад. Гэта сярэднявечча і палітычная сатыра. Бойкі за свабоду на шпагах і без. Крамольная фраза «Далоў іншаземных салдат», якую крычыць папугай пасля захопу горада майстроў людзьмі ў чорным. Актуальная дагэтуль. Да здравствует герцог! Повторяй за мной. Ну, да здравствует герцог. Чтоб ты подавился, проклятый! У 1966 годзе горад майстроў стаў лаўрэатам всесаюзнага кінафестывалю ў Кіеве. Пазней часопіс искусства кіно уключыў стужку ў лік лепшых дзіцячых фільмаў усіх часоў. Кажуць, што паглядзеўшы фільм паводле сваёй кнігі, Уладзімір Караткевіч сказаў рэжысёру стужкі Валерыю Рубінчыку: «Мы бачылі розныя сны». Караткевіч пра сонца і энергію, а Рубінчык – гэта колер, меланхолія і дэкаданс. І часам немагчыма сказаць, што сон, а што рэчаіснасць. Як у кожным сне, галоўнае ў фільме хаваецца ва ўскраінах. Падае з ляскатам сохлае дрэва, чорная эканомка закопвае ў зерні аголеную гераіню, дзікае паляванне топча батлейку, Надзея Яноўская пляскае кіслатою партрэт. Гэтых сцэнаў няма ў кнізе, яны рэжысёрскія, аўтарскія. Спіць народ, зляканы ад страху, спіць шляхта, якая здрадзіла свайму сумленню, б'ецца днём у начных кашмарах вар'ятка. Спіць страшны палац, як пачвара, што сцеражэ свае лабірынты. Нарэшце спіць эпоха, якая яшчэ не абуджана 20-м стагоддзям. Але апошні кадр абяцае набліжэнне новых часоў. Першапачаткова фільм Элема Клімава мусіў называцца «Забіццё Гітлера», але савецкія чыноўнікі катэгарычна адмовіліся зацвярджаць гэтую назву. І тады яна атрымала сваё біблейскае вымярэнне. Фільм Клімава заснаваны на кнізе Алеся Адамовіча «Хатынская повесць» і на дакументальных сведчаннях, запісаных Янкам Брылём і Уладзімірам Калеснікам. Аднак, гледзячы на ўсю дакументальнасць, ідзі і глядзі, гэта найперш сутыкненне з абсалютным метафізічным злом. Камера не проста выхопвае дэталі. Карова, якая трапіла пад абстрэл, героі ў багне, цёплы суп ад толькі што забітых людзей. Камера адмірае колы пекла і зазірае ў душу. Шум глухаты пасля выбухаў, ірваная музыка, снег на сівых валасах. Гэта ўздзейнічае як нешта звышнатуральнае. Падчас паказу фільма ля кінатэатраў у заходняй Еўропе дэжурылі брыгады хуткай дапамогі. У апошніх сцэнах галоўны герой Флёра страляе ў партрэт Гітлера. У неверагоднай мантажнай паслядоўнасці гісторыя коціцца назад, і вось ужо пад прыцэлам немаўля, якое вырасце ў пачвару. Флёра апускае вінтоўку, не стрэл у дзіця і забівае Гітлера. Адмова ад гвалту і ёсць сапраўдная перамога над злом. Наступная стужка – гэта суцэльны сюр. Уявіце сабе. Групу актораў, якая паказвае за грошы памерлых савецкіх генсекаў, там Сталіна, Хрушова, Брэжнева, прыязджае на лецішча, дзе іх забіваюць і спальваюць выпадкова прыехаўшыя да іх браткі. Кааператыў Палітбюро справядліва лічыцца першай незалежнай стужкай, бо рэжысёр Міхаіл Пташук здымаў яе за грошы, пазычаныя ў прыватнага банка. Рызыка дала плён. Праца рэжысёра сабрала шмат міжнародных узнагарод. У фільме ёсць пераканаўчы вобраз краіны на зломе эпох, моцны сцэнарый і брутальная развязка ў духу 90-х. Кааператыў Палітбюро, як і драмы «Апошні браняпоезд» і «Знак бяды», працягвае думкі рэжысёра пра тое, чым стала савецкая ўлада для людзей.
і куды ўрэшце яна прывяла беларусаў. Да я в мечтах не мечтал, чтобы с товарищем Сталином ламбаду станцевать. Адлік беларускага кіно пачаўся з савецкай лясной былі Юрыя Тарыча, эпапеі пра герояў-партызан, якія змагаліся супраць польскіх акупантаў. Андрэй Кудзіненка вырашыў пашукаць новых сэнсаў у партызанскіх гісторыях і даць адказ, кім беларусы з'яўляюцца цяпер. Акупацыі містэрыі па-таранцінаўску закручаны ваенны трыптых, сатканы з гісторыі, дзе кожны апынаецца не тым, кім спачатку падаецца. Польская прыгажуня не ахвярай, а фэме фаталь. Беларуская сялянка, што страціла сваё дзіцё, ратуе параненага юнага немца, кормячы яго грудным малаком. Галоўны герой Штыркін вядзе сваю гульню, але яго субрат па зброі Яша – партызан у 4-м калене, чый прадзед браў удзел яшчэ ў паўстанні Каліноўскага. Спачатку фільм падаецца незразумелым, нібы складзеным з розных кавалкаў, але ўрэшце рэшт складаецца ў цэласную мазаіку сэнсаў. Для Кудзіненкі Беларусь – гэта памежная тэрыторыя, дзе вайна не можа скончыцца, дзе праўда у кожнага свая. Такая аўтарская матрыца ўспрыняцця беларускай рэчаіснасці вельмі падобная да заходніх вэстэрнаў, героі якіх заўжды балансуюць на мяжы дабра і зла, не маючы адказаў на свае пытанні. Прэм'ера ў Карлавых Варах, прызы на адэскім і выбарскім кінафестывалях, запатрабаванасць на расійскім рынку, скандальная намінацыя на Оскар. Усё гэта фільм Дар'і Жук «Мінчанкі з амерыканскім пашпартам». Гэта адзін з самых паспяховых беларускіх фільмаў апошні год, які зацаніла і публіка ў беларускіх кінатэатрах, і міжнародная супольнасць. Сюжэт крышталя паўбіяграфічны. Гісторыя выдуманай мінчанкі Вэлі, якая хацела эміграваць у ЗША, але так і засталася на радзіме. У аўтаркі атрымалася насычаная атмасфера сярэдзіны 90-х. Хаус-музыка ў плееры гераіні дапамагае ёй уцячы з жорсткай постсавецкай рэчаіснасці, якая кожную хвіліну выпрабоўвае яе характар. Ці не прагнецца пад напорам хамства і складаных абставін. Мне падаецца, фактычна кожная маладая асоба, а можа і не зусім маладая, але якая была маладой у Беларусі, пазнае сябе ў галоўнай гераіне. І, магчыма, зможа лепш зразумець сваё жыццё. А гэта і ёсць прыкмета шэдэўра. Вера не у тебя? Америка, наверное. Это, если хотите, практика духовная. Любить свою родину каждый день. Каждый день вкладывать в это что-то, а не просто требовать. Вот вам дали бесплатное образование. Не хотите любви? Что? Любви не хотите? Напрыканцы падзялюся з вамі яшчэ і круцейшай дакументалкай. Уявіце, невялічкая кватэра ў сталічным ваенным гарадку Уручча. Яе дзеляць паміж сабой два Анатолі – родныя дзед і ўнук. Бравы савецкі падпалкоўнік, які на пенсіі прысвячае сябе ідэалагічнаму выхаванню школьнікаў, і малады спартовец, які зарабляе на жыццё стрыптызам, які сам акрэслівае як мастацтва. Фільм пра тое, як гэтыя два супрацьлеглыя светы спрабуюць ужыцца ў адной маленечкай прасторы. Дакументаліст Андрэй Куціла паказвае нам гісторыю сям'і, якая дакладна ілюструе стан нашага познелукашэнкаўскага грамадства, калі архаіка ўсімі магчымасцямі стрымлівае надыход непазбежная будучыні. Ёсць яшчэ безліч беларускіх фільмаў вартых увагі. Пішыце сваіх фаварытаў у каментарах, пішыце, якое кіно яшчэ варта паглядзець. Будзем дзяліцца нашым класным, так цікавей. Гэта міні-курс па беларускай культуры ад платформы «Васьміног». Пра гэта вам не раскажуць у школе. Я Каця Барушка, вялікая аматарка лайкаў і падпісак. Да сустрэчы!